Здароўкі народ, на сувязі зноў Белгеймінг. Нам трэба сур'ёзна паразмаўляць. Як вы ўжо зразумелі, гэтым разам аб No Man's Sky. Вядома, што за час існавання гульні яна паспела абзавесціся шырокім колам фанатаў. Але калі вы, як і я, ў свой час прапусцілі немужыцкае неба, падаўшыся ўплыву крытыкі з усіх бакоў, альбо вам проста падабаюцца неймаверна крутыя гісторыі пра заняпад і эпічную здым гульняў, то віншую, вы добра трапілі. Калі зараз паспрабаваць запусціць No Man's Sky, то можна памылкова падумаць, што перад намі чарговы Майнкрафт, толькі ў космосе. Насамрэч, калі гульню і можна назваць сэндбоксам, то толькі з дапушчэннем, што гэта лезве не самы імерсіўны сэндбокс, дзе кожны можа ўзяць на сабе ролю чальца даследавацельскай гільдыі. Так, у нас быў Starfield яшчэ да рэлізу Starfield. І даследаваць флору і фауну планет на карысць навуцы. Альбо ўзяць у небу свой цяжка ўзброены зорналёт, стаць піратам і ладзіць літаральны генацыд. Альбо быць эмпатычным аматарам прыгод, знайсці выпадковую мілую істоту, пакарміць яе і стаць яе лепшым сябрам. Альбо, як сапраўдны хардкорны геймер, пасля сотняў гадзінаў, праведзеных у бязмежных прасторах космасу, захраснуць на невядомай планеце без паліва і згубіць свайго персанажа ў рэжыме адзінай смерці, загінуўшы пад палымяным дажджом. А чым была гульня на пачатку свайго існавання і ці варта яна нашай увагі сёння, я распавяду цягам гэтага відэа. Таму зараз лепшы момант, каб заварыць сабе гарбаткі, скарыстаўшыся інструкцыяй на экране, альбо кавы. Дарэчы, дзякуй усім, хто паспеў падтрымаць аўтара гэтага відэа кавай па спасылцы пад папярэднім відэа. Ну што, занімаем зручную пазіцыю і пачынаем. Гісторыя стварэння гульні пачынаецца ў Аўстраліі, а дакладней з ірландца Шона Мюрэя, які з юнацтва любіў космас і відэагульні. Ягоная кар'ера пачыналася з Criterion Games у 2000 годзе, якіх пазней набыла Electronic Arts. Невядома чаму Шону не падабалася палітыка канторы ў дачыненні да ўнутрагульнявых мікратранзакцый, і ўжо ў 2008 ён разам з сябрамі-аднадумцамі стварае сваю ўласную інды-студыю Hello Games, папярэдне прадаўшы дом. Вось так. Пасля некалькіх просенькіх аркад Joy Dangerous, створаных хутчэй для фінансавання студыі, Шон пачынае разважаць наконт стварэння якраз No Man's Sky. Каб вы разумелі ступень ягонай зацікаўленасці сваёй жа ідэяй, Чал самастойна зрабіў рухавічок для гульні і толькі тады падзяліўся сваімі напрацоўкамі з камандай. І тое не з усёй, а толькі з тым, каму ён больш давяраў. І вось тут такой паўтаемнай атмасферы у памяшканні, увешаным постарамі на касмічную тэму, нарадзіўся паўнавартасны рухавік для гульні, які дазваляў рэалізаваць ідэю працэдурнай генерацыі сусвету. Відавочна, гэтая таемнасць негатыўна паўплывала на адносіны ўнутры студыі. Але тут іранічна дапамог выпадак з павадкамі ў Лондоне, дзе на той момант знаходзіўся офіс Hello Games. Падчас ліквідацыі затаплення усе неяк знайшлі сілы і магчымасці для прымірэння. У 2013 годзе чуткі пра распасоўку амбіцыйнай гульні пачалі распаўзацца, і тады Шон і ягоная каманда атрымалі запрашэнне прэзентацый на VGX 2013. І гэта сапраўды прыцягнула шмат увагі да праекту. Настолькі, што гульнёй зацікавіліся ў Sony. Але, на шчасце, гульня так і засталася інды-гульнёй. А студыя пасля такога поспеху штогод брала ўдзел у гульнявых выстаўках ажно да E3 2016, непадалёку ад уласнага рэлізу. Але што ж так моцна ўразіла публіку? Тая самая працэдурная генерацыя, усяго дзякуючы якой гульні да даследавання дасяжна каля 18 квінтыльёнаў планет. Гэта прыкладна вось столькі. Альбо 2 ў ступені 64. Гэта робіць фізычна немагчымым пабываць на кожнай хаця б фармальнай секунду. Калі вы не плануеце жыць хаця б 580 мільярдаў у год, канешне, тады, напэўна, можна. І гэта пры тым, што гульня на рэлізе важыла толькі 6 гігабайт. Для прыкладу, усялякі Call of Duty, дзе 11 мап для мультыплееру і кампаніі на некалькі гадзін займаюць пад некалькі соцень гігабайт. Фактычна, гэта ўсё і забяспечвае тая самая генерацыя. То бок гульня выкарыстоўвае адносна невялікую колькасць асетаў для таго, каб генераваць планеты, флору, фауну, мульцітулы, караблі і гэтак далей. Але ў межах адной планеты да таго дадаецца яшчэ і унікальны набор колераў і фільтраў, каб усё, што мы бачым на экране, выглядала стылёва і гарманічна на кожнай з гэтых планет. Паверх яшчэ ўсё шліфуецца неверагодна крутым саундтрэкам ад 65 Days. І ў выніку мы атрымліваем аўдыёвізуальную асалоду, проста пагрузіўшыся ў велізарны сусвет шэдэўральнай гульні. Праўда, не зусім. Глядзіце, на піке ўласнай зацікаўленасці гульнёй Шон Мюрэй наабяцаў у тым ліку і тое, што фактычна на момант рэлізу ў гульні не было. Напрыклад, адсутнічаў любы мультыплеер, нават звычайны лакальны кааператыў. З абяцаных рознакласавых караблёў для гульні быў дасяжны толькі адзін клас.
Фізычная мадэль, то бок уплыў гравітацыі на кожным шарыку была аднолькавая, а генерацыя іншапланетнай фауны была ўвогуле трэшовая і нагадвала хутчэй спробу рэдактор спор пасля двухліцкага. Ну і па дробязях тыпу глічы, пустэчы і гэтак далей. І гэта пры тым, што гульня каштуе як AAA тайтл. Гэта сёння такое і з'яўляецца нормай для буйных студый, а тады ад інды-гульні People чакаў большага. Такім чынам на гульню ў свой час не лаяўся толькі лянівы, а каманда Hello Games пад кіраўніцтвам Шона Мюррэя імкліва моўчкі сышла ў цемру, але ненадоўга. Яны не здаліся. Не здавайся і ты. І пачалі штампаваць патчы літаральна адзін за адным, і пачалося самае цікавае. Пасля такога вось падавалася падназначнага рэлізу Hello Games адправілі аглядальнікам з Reddit звычайны гульнявы мерч і некія аўдыёкасеты, якія атрымалі 16 чалавек. Пасля расшыфроўцы якіх на спектраграмах было бачна нейкія сімвалы, якія ў сваю чаргу суадносіліся па сістэме ROT-17 з ASC2 і давалі ў выніку слова партал. На той момант у гульні напраўду існавалі парталы, але яны яшчэ не функцыянавалі. На форумах пайшлі да высновы, што гэта пачатак гэткай ARG, то бок гульні квеста. Да яе таксама адносіліся і спецыяльна падрыхтаваныя сайты, радыёстанцыі, нататкі і гэтак далей. А дакладна вось гэтая гульня трывала цягам 2 умоўных сезонаў, падзеленых па 3 фазы. Напрыклад, вось сайт, які выкарыстоўваўся для гульні, мае назву Waking Titan. Тытан, які абуджаецца. Выглядаў як шасціграннік з абасобленымі трохкутнікамі. У кожным быў пэўны шыфр і 16 піктаграм ніжэй. Піктаграмы былі ўзятыя з No Man's Sky, таму сувязь была досыць відавочнай. Адной з разгадак тых галаволомак была рымская лічба 16. Іншая цікавая рэч — фрагмент відэа з загадкавай дзяўчынай, якая ў зашыфраваным паведамленні прасіла аб дапамозе і давала спасылку на некую радыёстанцыю з прывязкай да пэўнай даты і PDF-дакумент, у якім ішла гаворка аб некай таемнай сустрэчы ў адным з нью-йоркскіх кафе. Хіба гэта не жуценька? Падчас той сустрэчы адзін з карыстальнікаў форума, які займаўся расшыфроўкай, атрымаў каардынаты, прыбыўшы па якіх у гульні людзі знаходзілі станцыю, пакінутую гульцом з нікам Instance 16 Status, альбо істота статусам 16. Сама станцыя давала шыфр для іншай галаваломкі. На станцыі з відэазапісу ў сваю чаргу ў прызначаны час гучала рэклама сайта неіснуючай фірмы Echo64.com, якая нібыта займалася сінтэзам маўлення на аснове абразцоў размоў загінулых людзей. Разгадкай таго сайта стаўся яшчэ адзін відэаўрывак з той жа самай загадкавай дзяўчынай. Але гэтым разам яна раскрывала сваё імя — Elizabeth Layton, і паведамляла аб тым, што яна з'яўляецца галавой некай Atlas Foundation і наступная радыёстанцыя з прызначаным часам. То зноў была рэклама сайта Multiverse75.com. На тым сайце была аб'ява аб наборы спецыялістаў па радыяцыі, вылічальнай тэхніцы, магнітных палях і квантавай электрадынаміцы. Гэта таксама была адна з загадак, рашэннем якой была наступная частка відэа і новая дата. Карацей, пад канец першай фазы гульні гульцы атрымалі поўнае відэа з той самай Элізабет, у якім яна падзякавала ўдзельнікам і папрасіла падаваць заяўку ў аддзел грамадзянскай навукі Citizen Science Division, дзе нібыта павінны былі адабраць лепшых. У другой фазе было больш камандных гульняў. Напрыклад, на Твічы прапанавалася праходзіць галаваломкі пры дапамозе камандаў у чаце. Такім чынам было пройдзена яшчэ некалькі загадак і знойдзена інфармацыя аб нейкай прыладзе — кампаніі Weir, праз якую нібыта людзі гінулі альбо траплялі ў віртуальную кому. У адным з этапаў гульні гульцы павінны былі знаходзіць звесткі аб адным з чальцоў кампаніі і выратаваць яго з гэтай вось віртуальнай комы, мінуючы смерць. Пасля чаго такіх вось людзей, якіх трэба было ратаваць, стала ўжо 12. Сродкам камунікацыі з адным з іх была ў тым ліку і аплікацыя на тэлефоне з такім сімулятарам чату, як у графічных навелах. У выніку засталося толькі 5 чальцоў арганізацыі, на чым як бы і сканчвалася гэтая ARG. І гэта быў насамрэч вельмі цікавы спосаб камунікацыі з аўдыторыяй, які патрабаваў як каманднай гульні, так і разумовых і творчых здольнасцяў. Але якое дачыненне гэта мае да самой No Man's Sky? Кожная фаза скончвалася дакладна падчас выхаду новага патча, які дадаваў новую частку сюжэтнага квеста
які ў сваю чаргу быў падобны да той самай ARG. Гэта дазваляла выклікаць новую хвалю цікавасці і пашыраць аўдыторыю гульні. Зараз у гульні, як я ўжо згадаў раней, вельмі шмат магчымасцяў, каб гуляць так, як падабаецца. У якасці асноўнага занятка можна абраць даследаванне планет пры дапамозе сканера. Кожны аб'ект, адкрыты табой, будзе мець адпаведны маркер. У гульні досыць шырокія магчымасці крафту будаўніцтва. Акрамя вольнага даследавання прапануецца далучыцца да адной з фракцыяў, тыпу наймітаў, гандлёўцаў ці навукоўцаў, альбо дапамагаць кожнай. Можна таксама звярнуць увагу на шматлікія дадатковыя актыўнасці, тыпу вывучэнняў упаўшых караблёў ці абломкаў былой цывілізацыі. Кожная актыўнасць дае якую-небудзь узнагароду для гульца. Гэта можа быць альбо элемент паляпшэння карабля ці касцюма, альбо проста каштоўная рэч, якую можна дорага прадаць. На некаторых планетах ёсць стражы, якія не ўсхваляюць збор рэдкіх ресурсаў ці забыткаў. Можна гуляць злодзея і быць піратам ці кантрабандыстам. Можна развіваць сваё селішча са сваімі законамі, правіламі ці свой уласны гандлёвы альбо баявы флот. Кожную фракцыю прадстаўляе адпаведная раса, якіх у гульні 3, і ў кожнай свая ўласная мова, якую трэба вучыць літаральна па слову, якое высечана на маналітных камнях, і свой менталітэт. Гульня дазваляе даследаваць і нябесныя прасторы, і падзямеллі, і нават падводную глыбіню, асабліва пасля нядаўнага вялікага абнаўлення. Саміх караблёў, дарэчы, таксама шмат, як і спосабаў іх атрымаць. Хоць рандомна упаўшыя знайдзі ды забяры. Тое самае тычыцца і мультытулаў, якія таксама падзяляюцца на класы і з'яўляюцца адначасова і зброяй, і інструментам для збору рэсурсаў і тэрафарміравання. Агулам у гульні проста велізарная колькасць усяго, і гэта ўсё яшчэ і нельга знайсці адразу на адной планеце, нават у адной сістэме. Такая свабода і такі маштаб дзеянняў — гэта сапраўды цікавы, як мінімум незвычайны досвед. І дзякуючы прагрэсіі немужыцкае неба здольнае засягнуць нават далёкага ад сэй-фай сеттынгу гульца надоўга. А калі вы любіце космас, то вы хутчэй за ўсё атрымаеце від на жыхарства ў гэтай гульні. Магчыма, нават разам са сваімі сябрамі-аднадумцамі. Яшчэ пасля абнаўленняў звычайна ў гульні з'яўляюцца часовыя івенты, экспедыцыі. Гэта нешта накшталт батл-пасаў, то бок пэўны набор квестаў, за праходжанне якіх гульцам даюць досыць каштоўную знагороды. Ну і самае цікавае — сюжэт. Так, у гульні ёсць ланцуг асноўных квестаў з некалькімі аркамі, які прасоўвае гульца ўздоўж сюжэтнай лініі. І для пясочніцы гэта досыць незвычайна. Як мінімум, гэта апошняе, чаго чакаеш ад падобнай гульні. І сюжэт тут сапраўды цікавы і мае кранальную канцоўку. Нягледзячы на тое, што праз тую ж рандомную генерацыю абставіны ў кожнага гульца будуць адрознівацца, агульнае апавяданне будзе тое самае. Таму, хто надта адчувальны да спойлераў і хоча самастойна знаёміцца з гэтым, я зрабіў тайм-коды, а ўсім астатнім я прайшоў гэта за вас. Таму прыемнага прагляду. Пачынаецца ўсё з таго, што наш персанаж прачынаецца на невядомай планеце, а сістэма касцюма праводзіць працэдуру ініцыялізацыі і ўзгадвае сістэму Атлас. Пасля чаго мы паслядоўна актывуем усе сістэмы жыццезабеспячэння і, канешне ж, мультытул. Пасля ланцуга квестаў рамантуем усё, што апынулася пашкоджаным. Шукаем сігнал бедства, дзе знаходзіцца разбіты карабель. Рамантуем яго. Маяк, які запусціў сігнал і прывёў нас у гэтую кропку, узгадвае загадкавую ітэрацыю з доўгім нумарам. Калі што, ітэрацыя — гэта паслядоўнасць аднолькавых дзеянняў, звычайна для апрацоўкі масіва дадзеных. Да гэтага маяк дадае паведамленне аб тым, што нейкі сасуд пад нумарам 16 спустошаны, а нагода ўторгне стражаў. У выніку чаго стварылася новая ітэрацыя — сістэмай стрымання анамаліяў. Што цікава, нашага персанажа таксама называюць анамаліяй. Калі вы нічога не разумелі, то гэта нармальна. У гэтым моманце, сидзячы ў зоркалёце, персанаж пачынае разважаць аб тым, што ён згубіў памяць, нічога не разумее і знаходзіцца ў адзіноце. Новая мэта — знайсці шлях да зорак. Узняўшыся ў космас, з намі на сувязь выходзіць невядомая істота і просіць праставіцца. У адказ чуем, што мы не ў адзіноце і нам трэба за чымсьці адправіцца. Што ж, атрымліваем рандомныя каардынаты і ляцім. У пазначанай кропцы знаходзім капсулу, якая паведамляе, што той, хто ляцеў гэтым шляхам, трапіў у аварыю і вымушана прызямліўся тут, каб схавацца ад буры. Атрымліваем ландшафтны маніпулятар, пры дапамозе якога можна займацца тэрафарміраваннем
фарміраваннем і дабываць рэсурсы. Разгортваем лагер і атрымліваем ад кампутера паведамленне аб тым, што пастаянна прымаецца сігнал з лічбы 16 ад мясцовай касмічнай станцыі. Адпраўляемся туды і праводзім апытанку сярод мінакоў. Адзін з іх неяк нервова рэагуе на словы аб той лічбе 16. Ён не сваім голасам распавядае аб тым, што нехта яны назірае за намі і мы павінны знайсці тое, што пакінута для нас. Далей гэта істота ловіць амнезію, а мы атрымліваем новыя каардынаты. У гэтым месцы знаходзіцца велізарны упаўшы карабель. Аднаўляем ягоны гіперрухавік, забіраем антыматэрыю і атрымліваем паведамленне ад ягонага кампутара. Ты знойдзеш нас, калі прыйдзе час. І шмат лічбаў 16 у канцы. Паляцеўшы новую сістэму, мы атрымліваем новыя каардынаты. Прызямліўшыся там, знаходзім маналіт, які называецца сэрца анамалій. Пасля таго, як мы выкладаем яму ўсё, што мы ведаем, ён уключае трывогу і кажа, што сцены разбураныя, а межы знікаюць і просіць знайсці тых самых загадкавых нас. Пакінуўшы планету, зноў атрымліваем паведамленне ад таго ж незнаёмца, які паўтарае сваё першае паведамленне аб тым, што мы не ў адзіноце. Але спытваецца, чаму мы яго кінулі. Калі сказаць яму штосьці тыпу «Я не разумею, што ты кажаш», ён адказвае, што мы такія ж, як і ўсе, і нічога не разумеем. Прылецеўшы па каардынатах з незнаёмца, знаходзім пашкоджаны карабель, кампутар якога змяшае дадзеныя, якія сведчаць аб тым, што таго незнаёмца завуць Артэміда. Пасля гэтага з намі звязваецца істота па імені Нада, расы Корвакс. Ён блытае нас з Артэмідай, але калі мы паведамляем яму аб тым, што адбываецца, ён запрашае нас на касмічную анамалію. Калі што, касмічная анамалія гэта такая станцыя, хаб, якую можна выклікаць у любы момант у любую кропку космоса, а ўнутры можна сустрэць іншых гульцоў-вандроўнікаў, гандлёўцаў, паляпшэнне літаральна для ўсяго і гэтак далей. Знаходзім нашага Корвакса, які паведамляе, што ён адступнік. І тут варта адзначыць, што Корваксы гэта звышінтэлектуальная раса машын, якія пакланяюцца Атласу і выкарыстоўваюць яго на інтэрфейс і тэхналогіі, што ў прынцыпе з'яўляецца іхным асноўным прыярытэтам – тэхналогіі і навука. Яшчэ яны выкарыстоўваюць спецыяльныя кубы, як носьбіты інфармацыі, каб ёй дзяліцца і загружаць непасрэдна ў свой мозг. Даведваемся крыху лора іх расы, аб гібелі Корвакс Прайм, іхняй роднай планеты, дзе знаходзілася канвергенцыя, агульны зборнік інфармацыі тыпу бібліятэкі, а знішчылі ўсё гэта раса гекаў, вось гэтых невялічкіх істот. Яны вынішчылі ўсю планету, яе насельніцтва і веды, якія захоўвала канвергенція. Тых, хто ацалеў, забралі ў рабства у якасці міласэрдыя. Дарэчы, з частак загінулых корваксаў гекі рабілі сабе зброю і браню. Нада выратаваў гек па імені Пола, пасля чаго яны разам і засталіся на анамаліі. Нада адмовіўся ад усіх сваіх і стаўся ізгоем, але лічыць, што так ён знайшоў свабоду і зараз дапамагае усялякім вандроўнікам, такім як мы. Анамалія, дарэчы, мае абарону ад стражаў і знаходзіцца па-за прасторай і часам, таму з'яўляецца найбольш бяспечным месцам у галактыцы. І да таго ж яна можа перамяшчацца у адрозненне ад звычайных станцый сістэм. Пасля размовы Нада накіроўвае нас пагутарыць з Пола, які ў сваю чаргу кажа, што замест нас павінна была быць Артэміда, але, здаецца, нешта пайшло не так. Але ўпэўнівае, што мы яе знойдзем. Вылетаем са станцыі і прымаем сігнал. Незнаёмы спытваецца, ці чуваць яго, і кажа, што не разумее, дзе ён. Вакол цемра і адзінота. Так, гэта Артэміда. Яна транслюе сігнал, каб яе хто-небудзь пачуў. Ёй страшна і яна просіць аб дапамозе. Распавёўшы ёй пра свой карабель і пра тое, як мы атрымалі гэты сігнал, мы чуем у адказ перасцярогу аб небяспецы і нейкіх 16 істот. Пасля чаго яна звяртаецца да нас і спытваецца, ці ведаем мы, хто мы. Некае яно хлусіць ёй і ўсім. І ўсё, на гэтым сувязь абрываецца. Знаходзім гелаграфічную вежу, пры дапамозе якой узмацняем сувязь і зноў размаўляем з Артэмідай. Разумеем, што яна блытаецца і ёй складана адрозніць рэальнасць ад ілюзіі. Яна не памятае, з кім яна аб гэтым размаўляла. Яна выдаліла галасавы перадатчык свайго касцюма, каб не чуць нейкія галасы. Спытваемся аб тым, хто яна. Яна ў сваю чаргу кажа, што яна такі ж самы вандроўнік, як і мы. Нам прыходзіць бачанне. Мы назіраем чырвоную планету, нейкія форме жыцця, зоркі, але з'яўляецца голас, які кажа, што выяўленая анамалія з пазнакай вандроўнік. Пасля таго, як мы прачынаемся, Артэміда кажа, што тыя самыя бачанні пераследуюць і яе. І мы з ёй адрозніваемся ад усіх астатніх. А той знішчаны карабель, дзе мы знайшлі апошнія дадзеныя, належаў ёй. Пасля размяшаем базы на некалькіх планетах, дзе будуем
выконваем узмацненне сігнала, каб атрымаць дакладныя каардынаты месца, дзе захрасла Артэміда. Зноў звязваемся з ёй, каб перадаць дадзеныя, але яна кажа, што не мае доступу да адпаведных тэхналогій і нам трэба знайсці кагосьці, хто можа суаднесці атрыманыя дадзеныя. Для гэтага патрабуецца вывучыць мову корваксаў, каб паразмаўляць з імі і палепшыць адносіны. Выконваем заданні. Наведваем нашага знаёмага Нада. Ён кажа, што раней быў знаёмы з Артэмідай, і яго здзіўляе, што яна не памятае яго, і мяркуе, што гэта можа быць іншая ітэрацыя Артэміды, а мы мусім ёй дапамагчы. У выніку знаходзім істоту корвакса, які пагаджаецца дапамагчы. Пасля аналізу ён прыходзіць да высновы, што Артэміды не існуе. Паведамляем аб гэтым самой Артэмідзе, пасля чаго яна ловіць дэпрэсію і кажа, што раней знаходзіла парталы і, магчыма, нам трэба імі скарыстацца. Таксама яна кажа, што захрасла ў нейкай пячоры і яе пераследуюць нейкія істоты з шклянымі вачыма. Мы дарэмна намагаемся яе супакоіць. У канцы размовы яна ўзгадвае імя Апалон. Ляцім зноў да Нада за тлумачэннем. Высвятляецца, што Артэміда захрасла недзе паміж сусветамі, але ў адрозненні ад анамаліі, якая таксама можа перамяшчацца паміж сусветамі, прастора, дзе знаходзіцца Артэміда, нестабільная. Яшчэ ён кажа аб Атласе. Гэта ілжывая істота, якая яго пераследуе, але мы можам увесці яе. Знаходзім галаграфічную вежу і выходзім на сувязь з Апалонам. Ён не надта нам давярае, але просіць заплаціць за гутарку з ім. Кажам яму пра Артэміду і што яна ў небяспецы. Ён мяркуе, што калі ён нам дапаможа, атрымае магчымасць на гэтым зарабіць. Як вынік, даведваемся, што магчыма з гэтым неяк звязаныя стражы. Пасля гэтага гульня знаёміць нас з механікамі развіцця базы, персанала і ўзбраення. Пасля Апалон дае інфармацыю аб будынку, захопленым стражамі, дзе можа знаходзіцца важная інфармацыя. Яшчэ з дыялогу можна даведацца, што Апалон не лічыць сабе роботам, а ягоная знешнасць гэта вынік нейкай помсты. Прыбыўшы на месца і адбіўшыся ад стражаў, узламваем кансоль. Але там няма нічога, акрамя інфармацыі аб корваксе, які адрынуўся ад адзінства. Акрамя, здавалася б, бескарыснай інфармацыі знаходзім напужаную жывёліну, якая, гледзячы па ўсім, была пітомцам корвакса, які тут жыў, якое моцна пашкоджана, і яго можна толькі дабіць альбо пакінуць. Паведамляем аб гэтым Апалону. Ён распавядае аб тым, што назіраў за стражамі, і тым, як яны выкарыстоўваюць парталы. Дакладваем Нада аб тым, што мы даведаліся ад Апалона, але той кажа, што не ведае дасканала Апалона, але мы мусім следаваць ягонаму плану, каб зразумець, што той хоча. Па наводцы Апалона знаходзім чарговы старажытны маналіт, атрымліваем інфармацыю аб загадкавым вандроўніку, які да нас намагаўся знайсці веды нейкіх сімваляў, якія павінны былі актываваць парталы. Яшчэ той вандроўнік жадаў даследаваць такім чынам усе сусветы. Сімвалі ён здабываў ад зрынутых ім жа стражаў. Калі ён сабраў усе сімвалі, ён скарыстаўся парталам, які прывёў яго да самого Атласа. У Атласа вандроўнік спытваўся, сколькі сусветаў яму засталося наведаць. У адказ ён атрымаў вось такую лічбу і паведамленне аб тым, што за адзінае жыццё наведаць усё не атрымаецца, што вандроўнік і ўсведаміў. Яшчэ Атлас дадаў, што астатнія вандроўнікі атрымаюць спадчыну, ягоныя веды і будуць, як і ён, наведваць планеты ў поўнай адзіноце і перадаваць атрыманыя веды адзін аднаму праз захаваныя дадзеныя. Вандроўнік у адказ паведаміў, што гэта не тое, што ён шукаў, і што пасля ягонай смерці не бачыць у гэтым аніякага сэнсу. Ён пажадаў атрымаць вечнае жыццё, каб даследаваць усе сусветы, пры гэтым абяцэньваючы любыя ахвяры. Далей выкарыстоўваем партал, уводзячы ўсе сімвалі, якія мы знаходзілі. На тым баку адбіваемся ад стражаў. Пасля нас пераносіць ужо непасрэдна да Атласа. Калі дакладна, то да аднаго з ягоных інтэрфейсаў. Ён кажа, што з моманту апошняй дыягностыкі прайшло вось столькі год. Пасля ён пачынае пералічваць падпраграмы і памылкі, сярод якіх ён выдзяляе праграму вандроўнік. Структурная цэласнасць знешняга розуму парушана і недакладна патрабуе рамонт. Уключаем асобовы інтэрфейс. І як толькі мы пачынаем задаваць пытанні, нас зноў кудысьці перакідае. Апынуўшыся на выпадковай планеце і назіраючы літаральна тое самае, што было ў самым пачатку гульні, герой кажа, што ён сумняваецца ў правільнасці таго, што мы робім. Прыйшоўшы ізноў пачуцці, атрымліваем сігнал ад незнаёмца і каардынаты. Прыбыўшы па каардынатах на іншую планету, знаходзім артэфакт, побач з якім з'яўляецца галаграма Артэміды. Але яна толькі паведамляе аб тым, што ёй страшна, і на яе палююць машыны. Прасканіраваўшы галаграму, разумеем, што яна мае такую самую электронную подпіс, як і папярэдняе паведамленне ад Артэміды. Гэта сведчыць аб тым, што ўвесь час сігнал шоў дакладна адсюль.
і Артэміда насамрэч загінула. А гэты артефакт гэта штосьці накшталт надмагілля, які змяшчае ўспаміны і дадзеныя вандроўніка. Паведамляецца аб тым, што Артэміда загінула тут у адзіноце, і яе суправаджаў страх. Спрабуем распавесці аб гэтым Апалону, але сувязі з ім няма. Замест таго мы атрымліваем інфармацыю аб тым, што сетка падвергнулася ўварванню і канал сувязі перахоплены. Перад намі ўзнікае галаграма некага 0, што літаральна адзначае адсутнасць дадзеных. Напішыце ў каментарах, як бы вы назвалі гэту істоту, а я пакуль прымаю імя Пустэча. Ён толькі спытваецца ў нас, ці ёсць сэнс жыць далей, калі наперадзе толькі непазбежная смерць. Пасля чаго кажа, што насамрэч Артэміду яшчэ можна выратаваць. Для гэтага патрэбная дуга свядомасці. Пагаджаемся дапамагчы і ствараем гэтую дугу і выкарыстоўваем яе на галаграму Артэміды, загрузіўшы яе туды. Зноў размаўляем з Пустэчай. Той кажа, што вандроўнікі прысуджаныя да адзіноты не проста так. Калі яны намагаюцца аб'яднацца, першародны гэта заўважае. Атрымліваючы адказы, мы атрымліваем яшчэ больш пытанняў. У выніку мы мусім даставіць Артэміду да Нады і Пола. Але калі мы выконваем гэта, то атрымліваем сумныя падрабязнасці. Нада паведамляе, што фізычна Артэміду мы дакладна не вернем. Яна назаўжды застанецца ў выглядзе дадзеных унутры дугі. Але на станцыі ёсць прылада, дзе Артэміда магла бы жыць штучна ў сімуляцыі. Тут гульня дае выбар: забіць яе канчаткова, каб лагічна скончыць ейныя прыгоды, альбо загрузіць яе ў сімуляцыю. Загружаем яе ў машыну. Нам кажуць, што ёй спатрэбіцца час, каб адаптавацца да новых умоў існавання. Нада і Пола падтрымліваюць наш выбар і упэўніваюць, што паклапоцяцца аб тым, каб Артэміда бяспечна існавала ў сімуляцыі і магла вандраваць па галактыцы як і раней. Калі мы зноў трапляем у адчынены космас, сувязь з Апалонам вяртаецца. Распавядаем яму пра тое, як мы гутарылі з Атласам. Той кажа, што мы мусім працягваць вывучаць маналіты, што гэта дапаможа нам разбагацець. У дадатак ён жадае сустрэцца з намі, выкарыстаўшы адзін з парталаў. Пасля таго, як мы паведамляем яму аб смерці Артэміды, ён засмучваецца. Ён просіць паведаміць яму каардынаты ейнага артефакта, каб развітацца з ёй. Распавядаем яму пра наш выбар на анамаліі. Апалон дзякуе нам і кажа, што мы заслужылі ягоны давер. Працягваем даследаваць маналіты. Адзін з іх прыводзіць нас да партала. Выкарыстоўваем веды, атрыманыя раней аб сімвалях. Перадаем нашы каардынаты Апалону. Той кажа, што пакуль ён перамяшаецца, мы мусім даведацца аб тым, хто такі Пустэча і які ён мае матывы. Звязваемся з Пустэчай, які кажа, што Атлас гэта не той, кім падаецца. Ён напужаны і страждае. А матывы стражаў насамрэч глыбей і больш складаныя. Яны шукаюць анамалію ў структуры мультысусвету і знішаюць іх. Далей атрымліваем інфармацыю аб абсерваторыі, якая прывядзе нас да пашкоджанага судна, дзе нас чакаюць адказы на некаторыя пытанні. Распавядаем Нада аб планах Апалона, і таму гэта не падабаецца. Ён кажа, што парталы заражаны і прывозяць да скажэнняў, і Атлас аб гэтым ведае. Перамясціўшыся, Апалон пачынае распаўсюджваць гэтую халеру па ўсяму свету і хутчэй за ўсё трапіць пад уплыў Атласа. Такім чынам атрымліваем 3 кропкі бачання ў дачыненні да Атласа. Першая. Пустэча лічыць, што Атласу трэба дапамагчы і ён страждае. Другая. Нада сцвярджае, што Атлас небяспечны і хоча сказіць сусвет. Трэцяя. Апалон кажа, што Атлас недаследаваны і на гэтым можна зарабіць. Трэба знайсці абсерваторыю, каб атрымаць больш інфармацыі. Знаходзім яе і атрымліваем каардынаты карабля. Там мы высвятляем, што журналы з інфармацыяй на ім належаць Пола. У ім Пола піша, як мільёны стражаў па ўсёй галактыцы спачатку назіралі, а пазней раптоўна актываваліся і нанеслі ўдар. І знішчылі ўсё арганічнае жыццё па ўсёй галактыцы ўсяго за 54,2 мінуты. Там ён таксама ўзгадаў Нада і што яму трэба бяжаць і знайсці яго ў іншым сусвеце. Ён верыў, што ў іншых выміраннях існуе велізарная колькасць такіх, як ён. У апошнім урыўку паведамляецца, як Пола застаўся адзін і чуў просьбы дапамогі сваіх паміраючых сяброў. Перад тым, як перадаць інфармацыю ў Пустэчы, з намі на сувязь выходзіць Артэміда. Яна кажа, што нарэшце пакінула тое страшнае месца, дзе раней захрасла, і зараз ёй нічога не перашкаджае зноў адправіцца даследаваць новыя светы. І мы зараз можам знайсці адзін аднаго. Вырашаем распавесці ёй усю праўду пра ейную гібель і адраджэнне ў сімуляцыі ўнутры машыны, разумеючы пры гэтым, што разам з тым разбурыліся ейныя мары аб даследаванні галактык і яна засталася назаўсёды ў адзіноце. Але ў пэўны
пэўным сэнсе дае ніхто не даследаваў і гэтую сістэму ўнутры сімуляцыі. Відавочна, яна засмушваецца і кажа, што ёй патрэбны яшчэ час, каб усё ацэнсаваць. Перадаем знойдзены журнал пустэчы, але тую гэта не здзіўляе. Яна проста хацела пераканацца ў дачыненні да нас і Атласа. З гэтай жа размовы становіцца зразумела, што сапраўды існуюць і іншыя вымярэнні, дзе тыя самыя падзеі адбываюцца по-рознаму. А той разбіты грузавы карабель прыбыў якраз з падобнага вымярэння. Яшчэ існуюць 3 выключэнні, у якіх існуе Атлас. Стражы ў сваю чаргу служылі для палявання на памылкі сусветаў, каб перадухіліць выміранне і разбурэнне. А той факт, што яны ў нейкі момант пачалі злішаць усё за пару, азначае, што праблема была занадта сур'ёзная. Увогуле, стражы гэта механізмы, якія былі створаны Атласам, і першапачаткова яны былі прызначаны выключна для назірання і збору інфармацыі, але з часам Атлас пашырыў іхні функцыянал. Пустэча ж з'яўляецца старажытнай істотай. Калісьці вандроўнікі апаганілі Атласа сваёй прысутнасцю. Іх з'яўленне азначала пачатак залатой эпохі, але яны дапусцілі памылку. Пустэча раптоўна прыпыняецца і кажа, што зрабіў нешта невыбачайнае, пасля чаго нейкі рай быў згублены. Ён дадае, што ў нашым цыкле ітэрацыі нешта адрозніваецца. Грані паміж светамі станчаюцца. Нада ведае аб гэтым, але баіцца паведаміць. У канцы пустэча паведамляе, што каб вырашыць, што рабіць далей, нам патрэбныя веды іншых расаў. Наш шлях ляжыць да картографа. Ляцім у сістэму вакінаў і знаходзім картографа. Але ён нервуецца і кажа, што мы лезем у сакрэты вакінаў і ўвогуле, што мы шпіён-парушальнік. Але, адпаведна, нагаду вандроўнікам трэба дапамагаць. Але на пачатку трэба павысіць узровень адносінаў. Адметная рыса вакінаў – гэта іхняя агрэсія і ваяўнічасць. Вакіны маюць свой кодэкс гонару, і яны шануюць памяць сваіх продкаў. Таму лагічна, што іхнія квесты ў асноўным гэта знішчэнне піратаў ці звальненне захопленых будынкаў, а ўзнагарода, адпаведна, паляпшэнне мультытулаў і ўзбраення караблёў. Дарэчы, калі вам давялося, што яны падобныя да класічных оркаў, то вам не давялося. Той картограф узгадваў пра вадыра ваяводу па імі Хірк. Ён адзін з старажытных вайкінаў. Разам з яшчэ адным вайкінам ваяводай Нала накіроўваліся да маналіту ў пошуках мудрасці продкаў, але маналіт загаворыў толькі з Нала. Хірк на адмену атрымаў толькі маўчанне. З гэтай нагоды Хірк забіў Нала, а па вяртанні знішчае ўсіх ягоных паплечнікаў. Пасля ён заявіў, што атрымаў вялікія веды ад маналіта і пачаў вайну супраць стражаў. Нала ж ён азначыў як загінулага на гэтай вайне. З велічэзнымі ахвярамі вайкінам атрымалася перамагчы стражаў. Яшчэ ў іхнім кодексе гаворыцца аб дапамозе вандроўнікаў, таму што тыя таксама знішчаюць стражаў. Акрамя гісторыі, картограф паведамляе аб тым, што адпаведна іхняй культуры, калі нехта называе сабе богам, то не з'яўляецца ім. Калі Атлас кажа, што ён бог, то ён вар'ят. Перад тым, як пайсці, заўважаем, што на тэрмінале картографа паказваецца лічба 16. Але пытанне аб гэтай лічбе прычыняе яму боль. Яго паводзіны мяняюцца, і ён робіць выгляд, што нічога аб гэтым не ведае. Што ж, ляцім далей. Наступная раса – корваксы. Знаходзім картографа, атрымліваем квест на давер. У гэты момант на сувязь выходзіць Артэміда. Яна ўсё яшчэ ў разгубленым стане, а нашай сустрэча з Аполлонам не накавана здзейсніцца, але ў канцы яна крыху падбадзёрваецца і кажа, што скончвае будаваць карабель, каб даследаваць сусвет, у якім мы яе памясцілі. Тым часам знаходзім куб канвергенцыі з памяццю корваксаў і перадаем іхняму картографу. Затым корвакс падключаецца да нашай свядомасці і паведамляе гісторыю сваёй расы, аб якой я распавядаў раней. Пасля корвакс паказвае наніты. Для нас гэта ўсяго толькі валюта, адна з, але прыглядзеўшыся мы заўважаем, што наніты жывыя. Іх 16 і яны просяць, каб мы іх забралі з сабой. Картограф дадае, што стражы зроблены з таго ж матэрыялу, што і наніты, і што іх прысутнасць гэта боскае ўмяшанне, якому не трэба перашкаджаць. Ляцім далей, і наступнае гэта, канешне ж, гекі. Па той же схеме бярэм квест і выконваем, каб атрымаць інфармацыю. Раптоўна да нас тэлефануе Аполлон. Ад яго ідзе чырвонае святло. Ён кажа, што Атлас яго заўважыў і сочыць за ім. Ён не адчувае ног і пачынае стрэсаваць. Прапануем яму супакоіцца і дышаць, але ён адказвае, што ён не арганічная істота і яму не трэба дыхаць. Ён кажа, што ў выніку хацеў проста спакойнага жыцця ў багаці, як і многія іншыя, але ў канцы ён дадае, што полюбіў свае кайданы. Разумеем, што Атлас яго ўжо праглынуў, і мы не зможам сустрэцца. Такім чынам мы зноў згубілі сяброўскага персанажа. Гэта ўжо пачынае паходзіць на праклён, калі ўсе, з кім мы намагаліся сустрэцца, тым ці іншым чынам сыходзяць.
сыходзяць, што пацвярджае словы Атласа аб тым, што вандроўнікі назаўжды асуджаныя на адзіноту. Карацей, выконваем квест для гека-картографа і атрымліваем інфармацыю пра ягоную расу, якую я таксама закранаў раней. Зараз гэта раса гандлёўцаў, якая ў асноўным існуе за кошт гандлю рэсурсамі, але раней гэта былі агрэсіўныя і жорсткія істоты, якія знішчылі сістэму за сістэмай. Іх яшчэ называлі першароднымі. Яны ў сваю чаргу назіралі за вайной паміж вайкінамі і стражамі. Калі вайна амаль скончылася, гекі напалі на расу корваксаў, ледзь не знішчыўшы яе і забраўшы многіх у рабства. Пасля яны вырашылі напаць і на аслабеўшых ад вайны вайкінаў, але на роднай планеце гекаў корваксы пачалі заражаць потомства гекаў, што змяніла генетыку гекаў, прыбраўшы жорсткасць і агрэсіўнасць і дадаўшы пакорлівасць. Гэта прывяло да таго, што наступнае пакаленне гекаў пачало сумнявацца ў правільнасці першародаў і ў выніку зрынула іхнюю імперыю. Тым часам пачалі з'яўляцца новыя стражы, якія пачалі вынішаць тое, што засталося ад першародаў. Карацей, цяперашнія гекі гэта абсалютна іншая раса ў параўнанні з той, што была раней. У сваю чаргу мы атрымліваем інфармацыю, што пустэча гэта і ёсць той самы вандроўнік, які асабіста сустракаўся з Атласам. Менавіта яму Атлас патлумачыў, што жыцця не хопіць, каб даследаваць усе светы, і пустэча прыняў выклік перажыць саму бясконцасць. Але яго не адпускае тое, што час сыходзіць, а Атлас не адказвае яму. І кожную ітэрацыю выжываюць толькі 3 расы: вайкіны, корваксы і гекі. Але ўсё скончваецца вайной. Такім чынам Атлас намагаецца аб нечым паведаміць. Пустэча хоча з ім сустрэцца. Сувязь абрываецца, але мы атрымліваем каардынаты. Прыбыўшы, знаходзім карабль, які належаў Апалону. Журнал сведчыць аб тым, што Апалон намагаўся сцерці Атлас і змяніць яго. Гэтым разам усё магло атрымацца інакш. Ловім бачанне і зноў лічба 16. Адбіваемся ад стражаў і ляцім да партала. Уводзім сімвалі і трапляем у міжпланетарную прастору, дзе нас сустракае Атлас. Ён сцвярджае, што мы задаем пытанні аб прызначэнні, жаданні ўбачыцца са створцам і ўвогуле паводзім сабе неадпаведна рэчаіснасці. І зараз ён прапануе нам спытацца яго самастойна. Падключаемся і атрымліваем велічэзны масіў дадзеных, сярод якіх ёсць і формула душы, і поўная гісторыі ўсіх раз схемы жыццёвых цыклаў і шмат чаго яшчэ, што дае зразумець заканамернасць нашага існавання. Жыццё не тое, што распланавана памінутна, але прыдумана і створана ў выглядзе галаграфічнага інтэрфейса. То бок, наше жыццё гэта сімуляцыя, а Атлас ягоны творца. Наш герой разумее, што ўсё ягонае жыццё гэта хлусня і набор сімваляў. Атлас нагадвае аб нашых выбарах, як мы выратавалі Артэміду і згубілі Апалона. Спытваецца, кім мы сябе лічым і ці верым у сваё існаванне. Ён нават прапануе знікнуць. Атлас хацеў паглядзець, што мы будзем рабіць у гэтай ітерацыі сусвета. Што мы будзем рабіць з тымі істотамі, якіх сустрэлі, інфармацыяй і кім мы ўвогуле станем. Вандроўнікі, па сутнасці, з'яўляецца 4-й расай, якую стварыў Атлас, каб назіраць. Разумеем, што мы адзіны жывы вандроўнік у гэтым свеце, а астатнія проста галаграмы і водгаласы папярэдніх вандроўнікаў з іншых ітерацый, пры дапамозе якіх мы збіраем атрыманую імі інфармацыю. І нас чакае той жа лёс, што і іх. Пасля свайго існавання мы проста пакінем сваю інфармацыю ў выглядзе маналіта для наступнага вандроўніка. Вось чаму вандроўнікам прысуджана быць у адзіноце, таму што Атлас выкарыстоўвае іх дзеля сваіх эксперыментаў. Герой проста прымае тое, што мы проста код, які належыць Атласу. Здаецца, што ўсё закончана. Атлас прапануе задаць яму апошняе пытанне. У адказ называем лічбу 16. Раптоўна Атлас мяняецца і пачынае выдаваць памылкі і збоі. Ён кажа, што яму засталося існаваць 16 хвілін. Ён баіцца і спрабуе змагацца з памылкамі, што ўчыняецца яму боль, але нічога не атрымліваецца. Разумеем, што праз 16 хвілінаў Атласа не стане, але калі для Атласа хвіліны, то для нас гэта могуць быць дні, тыдні, месяцы і так далей. Нас выкідвае ў рандомную кропку, сядаем у карабель і прымаем рашэнне папярэдзіць усіх, што праз 16 хвілін усё знікне, што Атлас не бог, а машына. Варта прабачыць ворагаў і развітацца з сябрамі. Вернемся на хвілінку ў нашу рэальнасць. Як мы зразумелі з сюжэта, Атлас гэта машына, якая сімулюе цэлы сусвет, за якой яна бесперарыўна назірае пры дапамозе вандроўніка і ў рэдкіх выпадках умешваецца ў тыя падзеі, якія па яе меркаванні парушаюць баланс. Але як любая машына, яна была кімсьці створана, а дакладна карпарацыяй Atlas Foundation, якая займалася распрацоўкай AI, альбо штучнага інтэлекта.
AI яны, блядь, ставяць, AI! Ён нам нахуй не трэба, AI ваш! Дзеля генерацыі сусветаў, іх развіцця, назірання і збору інфармацыі, каб развіць магчымасці таго самага штучнага інтэлекта ў сферы ваенных стратэгій. У распрацоўкі канторы таксама выходзілі вышэй узгаданае Эхо 64 для сімуляцыі голаса загінулых людзей, Мультыверс 75 для вывучэння электрамагнітных палёў, руху частак, квантавай фізіцы і іншага. Myriad 70 проект, які адказваў за адпраўку дадзеных праз асабістыя серверы карпорацыі, слабейшыя з якіх здольныя захоўваць мільёны гігабайт інфармацыі і кадаваць яе ў квантавыя фарматы. Нават не пытайцеся. Super Lumina 6S для камунікацыі з карыстальнікамі. Такім чынам, штучны інтэлект развіваўся сіламі злучаных каманд, якія працавалі над рознымі праектамі, у тым ліку і сама генеральны дырэктар Элізабет Лейтон. Магчымасці AI былі значна пашыраныя пры спалучэнні розных тэхналогій, і быў створаны суперпраект Waking Titan, аб якім было сказана раней. Мэтай было стварыць ARG-гульню для гульцоў, дзе тыя маглі разгадваць галаваломкі і шыфры, каб той штучны інтэлект мог аналізаваць дзеянні гульцоў і навучацца. Агульнымі высілкамі гульцоў мэта была дасягнута, а лепшыя атрымалі пропуск вышэйшага ўзроўню Atlas Pass для далейшага супрацоўніцтва. Але праз нейкі час серверы канторы пачалі збаіць. Супрацоўнікі высветлілі, што віноўнікам была карпорацыя VR, тая, што займалася распрацоўкай віртуальнай рэальнасці, аснаванай на снах. Яны праганялі велізарную колькасць інфармацыі пра спутнікі Myriad. Падчас ARG супрацоўнікі грамадзянскага аддзела даведваліся, што VR маюць таямніцу. Насамрэч, пэўная колькасць супрацоўнікаў, які тэставалі іх прыладу, не выходзілі з віртуальнай комы. Было прынята рашэнне разабрацца ў сітуацыі. У галоўны офіс кампаніі была накіравана аператыўная група, якія дазналіся, што ў каматозным стане знаходзіцца 12 чалавек. Іх удалося перавесці ў бяспечнае месца, але пазней становіцца вядома, што іх не ўдалося выратаваць. Тым часам Элізабет Лейтон знаходзіцца ў будынку Atlas Foundation, дзе трапляю адну з камер відэаназірання. Раптам адбываецца выбух. Становіцца вядома, што розум супрацоўнікаў, якія былі ў коме, знаходзіцца на адным з спутнікаў. Увесь час іх трымалі ў сімуляцыі дзеля жыццезабеспячэння, дзе за імі вялося назіранне і кантроль, каб мець магчымасць у будучыні іх выратаваць. Эмілі, менавіта так назвалі той самы штучны інтэлект, не магла спрагназаваць поспех гэтай аперацыі, што сталася для яе моцным ударам. Яна пастаянна спасылалася на тое, што бачыла непазбежнасць будучыні кожнага з тых супрацоўнікаў. Такім чынам, AI лічыў усе наступныя дзеянні бессэнсоўнымі. Як вынік, разам з аддзелам грамадзянскіх даследаванняў удалося выратаваць некалькіх чалавек, але Эмілі зачыніла доступ да сховішча дадзеных праз недахоп рэсурсаў, што прывяло да немагчымасці прагназаваць будучыню, асноўнай функцыі, дзеля якой яна і была створана. Пасля гэтага Эмілі засталася ў той самай сімуляцыі, якую яна сама і згенеравала. Там яна працягвала выконваць сваю задачу – стварэнне ідэальнага сусвету, будучыня якога будзе спрагназавана ёй. Паколькі Атлас рабіў перазагрузку кожныя 16 мінут, Эмілі стварыла новы сусвет унутры існуючага, каб не згубіць дадзеныя. Гэта прыводзіла да таго, што ў кожным створаным сусвеце быў яшчэ адзін са сваім фіналам. У выніку гэта прывяло да таго, што засталося толькі 3 асноўныя расы і па аднаму вандроўнікаў на сусвет, каб назіраць за ягонымі дзеяннямі і даследаваннем сусвета. Як гэта было з людзьмі, з якімі ў рэчыснасці працавала Эмілі. З цягам часу штучны інтэлект дэградаваў і зноў пачаць разважаць як машына. Праз гэта засталося толькі імя машыны – Атлас. Тым часам засталося зрабіць апошні выбар – перазагрузіць у свет і працягнуць існаванне Атласа, альбо пакінуць на волю лёсу. Па дарозе з намі звязваюцца па чарзе Артеміда і Пустэча. Артеміда кажа, што жадае хаця б зараз сустрэцца з іншым вандроўнікам, але пачынае збаіць. Герой пачынае губляцца, разумеючы, што яны з Артемідай усяго толькі радкі кода, а сэнс іхняга існавання толькі ў тым, каб перадаць атрыманую інфармацыю вандроўнікам у наступнай ітэрацыі. Размова з Пустэчай яшчэ больш складаная. Ён угаворвае дапамагчы Атласу, разумеючы, што гэта яго выдаліць. У свой час, калі ён размаўляў з Атласам, ён адмовіў, каб працягнуць сваё існаванне, убачыць больш светаў і зрабіць больш адкрыццяў. Але зараз ён разумее, што адзіны вандроўнік гэта мы, і толькі мы можам прыняць рашэнне, перазагружаць альбо зноў кідаць Атласа. Дабраўшыся да машыны, нам паказваюць усе флэшбэкі.
Герой пачынае разважаць. Ён не ведае, ці будзе ён далей памятаць аб гэтай гісторыі, калі прачнецца ў наступнай інтэрацыі, альбо не. Абраўшы зброс, перазагружаемся ў свет, стварыўшы новую зорку. Прачынаемся зноў на невядомай планеце. Касцюм пачынае паслядоўную актывацыю, як і ў самым пачатку. Знаходзім той самы разбіты карабль. Усё пачалося зноў, з адным выключэннем. Мы ўсё памятаем. На гэта і намякаў пустэча. Усё збросілася, але нашыя веды перадаліся да наступнай ітэрацыі. Мы новы адзіны вандроўнік, але з усімі дасягненнямі папярэдняга. У гэтым можна ўпэўніцца, пралецеўшы на анамалію. Ната і Пола нас не памятаюць. Змірыўшыся, вандроўнік пакідае анамалію. Ён ляціць рабіць новыя адкрыцці і даследаваць новыя куткі сусвета. Каб у чарговы раз зрабіць тое, што да яго рабілі ўсе папярэднія вандроўнікі. Перадаць атрыманыя веды і знікнуць у поўнай адзіноце. Камандзе Hello Games удалося зрабіць задуманае. Яны стварылі генератар сусвету і распавялі гісторыю аб сімуляцыі жыцця і аб тым, як бы адчувалі сабе персанажы гульні, будучы простымі дадзенымі ў катах гэтай сімуляцыі. Аб тым, як гэта быць закладнікам сваёй адзіноты, згубіць сэнс існавання, ісці накаваным шляхам, які прыводзіць толькі да знікнення. Ці можа машына быць чалавекам і ці ёсць сэнс адкладаць непазбежнае. Усе гэтыя думкі падае No Man's Sky у выглядзе такога прыгожага велізарнага сэндбокса. Ці можна параіць гульню сёння? Безумоўна так. Няхай гульня часамі і падаецца зацягнутай, але калі праходзіць і спрабаваць эсэнсаваць, то ўсё гэта працуе так, як трэба і зацягвае. І калі вы ніколі не мелі цікавасці да навуковай фантастыцы, то гэта гульня ваш білет у гэтым мастацкі жанр. Усім дзякуй, што даглядзелі гэта відэа да канца. Гэта было цяжка, але цікава. Спадзяюся, што і для вас. Як заўсёды, запрашаю падзяліцца вашымі думкамі ў каментарах, паставіць падабайку і падзяліцца гэтым відэа. Спасылкі для заможных грамадзянаў таксама, як заўсёды, знаходзяцца ў апісанні. Асобна велізарны дзякуй маёй дзяўчыне, якая дапамагала з запісам футажоў. А вось цяпер дакладна ўсё. Да новых сустрэч!